там 2020, 2021, 2022 год, яна была цалкам пад кантролем прадстаўнікоў штаба Бабарыкі і таксама Ольгі Кавальковай. І вось гэтая група, яна цалкам прывяла статусную у некаторай ступені координацыйную раду, да. Что-то вы подвисли. Задача была пастаўлена, каб гэтую раду координацыйную зліць, каб яе дыскрэдытаваць. На сённяшні момант яна, координацыйная рада, пераўтварылася у пасмешышча. Настолькі людзі, яна выкарыстоўваецца, вось я калі гляжу на шэраг і заяваў, і на дзеянняў, яна выкарыстоўваецца для стамлення людзей. Ну так, Гэта мэтанакіраваны механізм узмацнення расчаравання людзей, узмацнення шуму так званага, такога чорнага шуму, які павінен дыскрэдытаваць агульна апазіцыйны рух у вачах беларусаў і адштурхнуць беларусаў ад актыўнага ўдзелу нават у тых палітычных працэсах, якія ідуць за мяжой, бо людзі стаміліся, яны ўжо пляюцца ад самого слова выбары.